Хваленый Иисус Христос. Приглашаем всех деток сюда вперед, не боимся. Ходите сюда вперед, вперед, вперед. Идем все вперед сюда. Кто там прячется, не прячемся. Поприветствуем Пана Иисуса. На коленочки становимся, на коленочки. Смотрите, обратите внимание, сегодня первая неделя месяца. Пан Иисус выставлен на святейшем сакраменте. Видите, там такое солнышко. А внутри тело Пана Иисуса, настоящее, живое тело Пана Иисуса. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Niechaj będzie pochwalony Szyna i Święty Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Szyna i Święty Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz и завше на веки веков. Аминь. Еще минуточку, давайте с вами сегодня какой-то праздник у нас есть, правда какой? День учителя, да. Сегодня давайте особенно попросим у Пана Иисуса, помолимся за наших учителей. За наших любимых учителей, не очень любимых, за всех-всех наших учителей. Отче наш, который Царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем винам нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Ай, Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Отцу и Сыну и Духу Святому, як было на веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. В каждом моменте, о, живый хлебе наш, в тем сакраменте, о, живый хлебе наш, в тем сакраменте, вельбим Тебе в каждом моменте, о, живый хлебе наш,
мати для Бога, разве мати ты для нас, оглядку ратуй, моцно притули и покори нас научи. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Усё, што Ты учинил нам, Пане, справедливо учинил Ты. Бо зграшили мы супраць Тебе, и наказов Твоих не слухалися, але дай славу имени Своему, и учини з нами паводле великой милосердности Твоей. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у гэтай святой мшы. Збіраемся ў 27-ю звычайную нядзелю, як адна вялікая сям'я, хрысціянская сям'я, каб разам праслаўляць нашага нябеснага Айца. Сёння у нас вельмі вялікая радасць, сёння наша супольнасць павялічыцца яшчэ на аднаго хрысціяніна. Сёння Кірыл прыме святы хрост і стане дзіцем Божым. Таму атулім яго малітвай, каб добра развіваўся у веры, таксама у будучыні быў добрым хрысціянінам, добрым сведкам Езуса Хрыста у гэтым свеце. Цяпер пытаюся у бацькоў: дарагія бацькі, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Кірыла? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстус? А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязак? Кірыл, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю ад яе імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Спяваем хвала на вышынях Богу. Gloria,
Падчас гэтай святой імшы я буду маліцца ў інтэнцыі святой памяці Зневеровіч Тадеуша, якога мы ўспамінаем у першую гадавіну пасля смерці, і таксама за ўсіх памерлых з сям'і Зневеровіч. Молімся. Усемагутны вечны Боже, Ты шодра даеш усім, хто Цябе просіць больш, чым яны заслуговаюць і жадаюць. Будь да нас міласэрны і прабач нам грахі, якія непакоят нашае сумленне, а таксама дай нам тое, аб чым прасіць Цябе не адважваемся, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги Бытия. «И сказал Пан Бог, недобро, как человек был один, старую отповедную ему допомогу. Пан Бог учинил з земли усіх зверов полевых и усіх птушек небесных и провел их до Адама, как убачить, як ён назове их. И як Адам назвал кожную живую истоту, таким и было ее имя. И назвал Адам именами своими усякую живелу, тушек небесных и усяких зверов полевых, але для человека не знайшлося отповедной ему допомоги. Тады Пан Бог спаслал на Адама глибокий сон, а калі той заснуў, вынуў адно з робер ягоных, а месца тое закрыў целом. Потым з рабра, узятага з Адама, збудаваў Пан Бог жанчыну и провел ее до Адама, и сказал Адам: «Это кость от костей моих, и тело от моего тела, и она будет названа женщиной, бо от мужчины была узята. Тому покине мужчина батьков своего и мать свою, и прилепится до жонки своей, и станут яны одним целым». Это Слово Божие. Пан благословляє нас во все дні життя. Пан благословляє нас во все дні життя. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами. Плен праці рук своїх будеш споживать. Будеш щасливий, добре тебе буде. Пан благословляє нас во все дні життя. Жонка твоя курадлива, виноградная лоза, у стенах дому твоего. Сыны твои, як оливковые паростки, вокруг стола твоего. Пан благословляє нас во все дні життя. Ось так буде благословлений чоловік, який боїться Пана. Нехай благословить тебе Пан Сиону, и убачишь добробыт Єрусалима во все життя дні твоего. Убачишь потомство сынов твоих спокой над Єрусалимом. Пан благословляє нас во все дні життя.
Читання послання до Габріїв. Брати, ми бачимо Єсуса, який був малий, менший від аньолів, увенчаний славою і пошаною, бо спознав смерть. Каб з ласки Божої за усіх покаштувати смерті, бо належало каб той, ділі якого усьо і проз якого усьо, який привів до слави многих синов, учинив досконалим проз терпіння проводира збавлення їхнього, бо і той, хто освячає, і тие, кого освячають усі от одиного. З гэтай причини ён не соромится называть их братами. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Коли мы любим один одного, то Бог живе у нас, и любовь Яхона у нас досконалая. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час падышлі фарысеі да Езуса і, выпрабоўваючы яго, спыталіся, ці дазволена мужу разводзіцца жонкаю. Ён сказаў яму адказ: «Што наказаў вам Майсей?» Яны сказалі: «Майсей дазволіў пісаць разводны ліст і разводзіцца». А Езус сказаў яму адказ: «Дзеля жорсткасці сэрца вашага ён напісаў вам гэтую запаведь, бо на пачатку стварэння Бог стварыў мужчынам і жанчынай. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці сваю і злучыцца са сваёю жонкай, і будуць двое адным целам. Так што яны ўжо не двое, але адно цела. Таму тое, што Бог злучыў, чалавек няхай не разлучае». У доме вучні зноў спыталіся ў яго пра гэта. Ён сказаў ім: «Хто развядзецца з жонкаю сваёю і жэніцца з іншай, той чыніць распусту у дачыненні да яе. І калі жонка развядзецца з мужам сваім і выйдзе да іншага, чыніць распусту». І прыносілі да Езуса дзяцей, каб ён дакрануўся да іх. Вучні ж дакаралі іх. А Езус, убачыўшы гэта, абурыўся і сказаў ім: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, не забараняйце ім, бо такім належыць валадарства Божае. Сапраўды кажу вам, хто не прыме валадарства Божага, як дзіця, той не ўводзіў яго». І, абдымаючы іх, ускладаў на іх рукі і благаслаўляў. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Как дела ваши? Нормально? У всех хорошо? Точно? Хорошо. Кто слушал Евангелие сегодняшнее? Что мы там услышали? Ну-ка, кто там слушал? Никто ничего не слышал? Ну-ка. То, что до пана подошли люди и спросили, можно ли разводиться мужчинам и жонкам. Слышали это? Что еще слышали? А можно разводиться идти нельзя? Нельзя, супер. Хорошо. И еще был важный момент. Что-то там про детей. Слышали? Ну-ка. Если мы не будем подобными, похожими на детей, как дети не будем, то что? Куда мы не войдем?
в рай. Да? Хорошо, сегодня две такие очень важные темы. Сначала хотелось бы разобраться с темой про то, как быть детьми. Хорошо, такой вопрос. Кто из вас хотел бы быть королем, иметь свое царство? Есть желающие? Только 2 человека. А почему хотели бы? Потому что можно сделать мир лучше. Так, как? Неплохо. Чтобы все везде было честно. Забыл? Хорошо. Но если мы станем королями, будет много обязанностей, но много власти. Делай, что хочешь. Правда? Да? И сегодня Иисус говорит, если мы будем как дети, мы получим Королевство Божье. Будем такими королями тоже, можно сказать, в Божьем Королевстве. Но что для этого надо? Быть кем? Быть детем, да? И что это значит быть детем, как вы считаете? Вести себя, может быть, как ребенок. Как ребенок вести себя. Когда мы кушаем, например, родители дают кушать нам, и мы начинаем. Я не хочу помидор, не люблю помидоров. Да? Будем ныть. Ну-ка. Быть добрым, честным вроде. Дети вроде честные. Вроде честная. Хорошо, если, например, нам надо уроки сделать, и мы начинаем. Не хочу уроки учить, зачем это надо? Лучше в компьютер поиграюсь. Такими надо быть детьми? Нет? А какими? Нужно быть внимательным и что? Внимательным. Ну-ка. Нужно быть послушными. О, нужно быть послушными родителям, да, а в первую очередь каждый из нас, из деток, должен быть послушным в первую очередь родителям. Почему? Как считаете? Это написано в Божьих заповедях. Ну, есть в Божьих заповедях. Потому что они нас родили. Родили, воспитали, они о нас заботятся. Без родителей дети смогли бы выжить? Не смогли бы. В целом, да. Вот ты маленький ребенок, тебе 2 годика, и тебя оставили. У тебя никого нет. Выживешь или нет? Ну, нелогично, согласен. Но родители для нас, это можно сказать, все. Они нам дают и крышу над головой, и покушать, и оденут. И подобная ситуация с Господом. Господь Бог тоже опекуется нами. Он является нашим Творцом. И если мы будем послушны Ему, то получим что? Царство Божие. Мы попадем в рай. Все правильно, молодец, хорошо. С этим разобрались, что нужно быть послушным Господу Богу. Все верно? И тогда, если мы всю жизнь будем послушны, будем как дети, то попадем в рай. Супер. И вторая тема у нас что-то там было про что было? Забыли? Что-то там про разводы было, да? Про семью. Хорошо, давайте, детки, представим, что мы на каникулах. Можете представить себе такое? А? Пару недель осталось. А что обычно делаем на каникулах? Балдеем. Балдеем. Отдыхаем, играем, гуляем. Хорошо, играем. Во что обычно играем на каникулах? Футбол. Ну, футбол больше. Мальчики, девочки, во что? Настольные игры. Настольные игры, например. Салон красоты, магазин. Плавать
Плавать любим. Приглашаем к себе друзей. Играем в волейбол, там баскетбол. Катаемся на лыжероллерах. На чем? Лыжероллерах. На роликах, понятно. Во что еще играем? Догонялки, прятки, не знаю, казаки, разбойники. Все такое есть? Хорошо. Не так давно, но я читал, да, в интернете случилась такая ситуация. Один ксенц рассказывал, он был с детьми из своего прихода в лагере. Да, знаете, что такое лагеря? Были хоть раз? Нравится вам? Нравится? Хорошо. И там дети прибежали к нему в комнату, несколько детей, давай звать этого ксенза, пошли с нами. Мы тебе хотим кое-что показать. Да, они его завели в сад, и там детки играли в одну игру. Да, сейчас, не буду рассказывать, лучше мы на деле покажем, во что они играли. Мне надо 3 таких желающих. 2 мальчика и девочка. Будете актерами. Так, 2 мальчика, иди сюда. Сюда идем. И 1 девочку. Ходи сюда. Все, уже взяли. Итак, сейчас мы вас поставим как надо. Стань сюда, хорошо? Вот сюда стань. Стань сюда. Так, подержи микрофон. Смотри, что у нас есть. На что похоже? На полотенце. Как? Можете за руки взяться? За правую. Так, это у тебя правая. Дай сюда ее. Подойди. Вот так. Я буду говорить, потом будешь еще. Все, ты будешь повторять. Так, детки, как думаете, на что это похоже? На свадьбу? Похоже на свадьбу? И сейчас представим, похоже, да, что это у нас ксенц. Давайте представимся, как вас зовут? Игнат. Игнат. Егор. Егор. Доминика. Так, у нас ксенц Игнат, Егор и Доминика. И похоже на то, что они венчаются, правда? И обычно на венчании что делают? Связывают руку, и ксенц задает вопросы, и потом дают клятву. И сейчас у нас задаст ксенц вопрос, а вы честно ответите. Хорошо? Хорошо? Любишь ты Доминику? Ладно. Честно. Как есть. Нет. Сейчас наоборот. Для актерской игры, да. Доминику любишь ты? Спрашивай. Доминику любишь ты? Как это? Кто это? Игнат. Игнат. Нет. Как? Тебя как зовут? Я тоже забыл, если честно. Ну ничего. Любишь ты Егора? Нет. Не любит. Хорошо. Хорошо, сыграли. Сейчас, детки, поблагодарим Игната, Доминику и Егора. Попросим встать назад. Итак, скажите, было похоже немножко на венчание, если кто-то был? Было похоже? Хорошо. А скажите, было действительным это венчание или нет? Не было действительным. Почему? Как считаете? Эта игра просто была. Что еще? Во-вторых, вопросов больше должны были задавать. Ну хорошо, могли все вопросы задать, могли даже с книжки прочитать, например. Было бы важно. Было бы важно, если бы все вопросы прочитали. Кольца еще нету. Ну, кольца это не самое важное, можно и без колец. Но самое главное, несовершеннолетние, хорошо, нет. Самое важное, да, когда ксенц задает вопросы, осознанно и добровольно должны ответить «да». А что они ответили? Нет, потому что они видят друг друга первый раз в жизни, да?
Для актерской игры пусть будет «да». Вот, самое важное – осознанно подходить. И важно помнить, как сегодня, что венчание, да, семья – это очень важная вещь. Это не игра. Что это на самом деле очень важно. И когда молодые люди приходят подготовиться к венчанию, это все должно быть очень серьезно и очень обдуманно. Потому что что, детки? Потому что, ну-ка. Венчаться можно только один раз. Потому что это один раз и на всю жизнь. Венчание у нас единственное и нерасторжимое. То есть, если повенчались, то что нельзя? Разводиться нельзя. Вот, поэтому, дорогие детки, помните на будущее, что да, семья – это очень важно, и к этому моменту нужно очень и очень сильно готовиться. Ну и не забывайте, чтобы попасть в небеса, то какими должны быть? Послушными. Кому? Богу. Молодцы. Будем послушными? Супер. Теперь устанем, протягиваем обрат святого Хросту. Покликане Паном, як королевское святарство, святый люты народ, им набыты, просим усімагутнага Бога быть милосердным до гэтага дзіцяці, якое прымае ласку Хросту, да яго бацькоў хростных і ўсіх ахрышчаных. Молимся, каб праз Хрост Ты долучыў гэтае дзіця да Твайго касцёла. Цябе просім. Молимся, каб гэтае дзіця, прыняўшы на сябе знак крыжа, на ўсіх шляхах свайго жыцця адкрыта вызнавалі Хрыста, Сына Божага. Цябе просім. Молимся, каб пахаванае з Хрыстом праз Хрост яно стала удзельнікам Яго смерці і ўваскрасення. Цябе просім. Молимся, каб гэтае дзіця, навучанае словам і прыкладам бацькоў і хростных, узрастала ў ласці, як жывы член касцёла. Цябе просім. Молимся, каб ва ўсіх тут прысутных Ты аднавіў ласку Хросту. Цябе просім. Молимся ў інтэнцыі гэтай святой мшы за святой памяці Зневяровіч Тадеуша, якога мы ўспамінаем у першую гадавіну пасля смерці, і за ўсіх памерлых сям'і Зневяровіч, просячы, каб добры Бог прыняў іх да супольнасці збавленых. Цябе просім. Молимся, каб усе вучні Хрыста, якія праз Хрост сталі адным целам, заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысцителю, святы Юзефе, святыя Пётра і Павле, усе святыя Божыя, усімагутны вечны Боже, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа неправеднасці, ад чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста Пана нашага, няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молимся, дорогие браты и сестры, каб Пан Бог усімагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога.
Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духовнага адраджэння твайму слузе Кірылу, якога ў веры касцёла ты паклікаў да хросту, каб ён меў жыццё вечнае праз Хрыста Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту, прынесенае вамі дзіця, атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост ваше дзіця. Таму пытаюся вас, бацькі і хросныя, ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў ягоных, і ўсіх спакусаў ягоных, ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых, ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі, ці выракаецеся сатаны галоўнай прычыны граху, ці верыце ў Бога Айца Всемагутнага Стварыцеля неба і зямлі, ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца. Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае. Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце Пану нашым. Ці хочаце вы, каб Кірыл прыняў хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Кірыл, я цябе хрышчу у імя Айца і Сына і Духа Святога. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Усемагутны Бог і Отец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаны да яго народа, прабываў у Хрысце святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Кірыл, ты стаў новым стварэннем і апрануўся ў Хрыста. Няхай гэта белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх насі яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амен. І цяпер запалім свечку ад Пасхала. Цяпер усе разам вазьміцеся, бацькі хросныя, за свечку. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб ваше дзіця, асветленае Хрыстом,
заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрыста апрануліся. Аллилуйя, аллилуйя. І цяпер можна тушыць свечку. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук твоих, прославі хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсім людству. Просім Цябе, Боже, прыми установленную Тобой самим ахвяру, освяти нас про святые таямницы, у яких мы Твои слуги удельничаем, исполнив нас святую справу откупления, праз Христа Пана нашего. Пан с вами, угору сердце, подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Девы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе,
бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вспоминаючи смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі. Удосконали його в любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дозволимо бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Паною Марією, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, якія спрадвеку подобалися Табе, каб зімі мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокою дні наші, дапамажи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакали спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью.
які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўя душа. Ціни
ведаешь сердце мое. Ты ведаешь думки, всякие меня просто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь. Ты ведаешь сердце мое. Ты ведаешь думки, всякие меня просто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь. Твои пальцы меня не любили дотыки. Меня будили твои очи, мною захоплялись твои пусты, мне так усмехались. Молимся, усемагутны Божа, учини каб удзел у гэтым сакраменце наталіў голад і прагу нашых душаў і учыніў нас падобнымі да Хрыста, якога мы прынялі, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пане Езу, пра заступніцтва Марыі, маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама пра заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў. Прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духовна хачу ўсынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў парафіяльнай аб'явы. Найперш паслухаем паведамленне ў сувязі з днём малітвы і посту у інтэнцыі міру на свеце. Шановныя браты ў Христовым святарстве, паважаныя кансакраваныя асобы, умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. 2 кастрычніка ў гаміліі, прамоўленай на плошчы святога Пятра у Ватыкане падчас святой імшы на адкрыццё звычайнага агульнага сабрання сіноду біскупаў, Святы Отец Францішак паведаміў, што ў нядзелю 6 кастрычніка ён адправіць у базіліку Санта-Марія Маджоре, дзе адмовіць святы ружанец і скіруе да Найсвяцейшай Паны гарачую просьбу аб дар міру на свеце. І я прашу ўсіх, каб наступны дзень, 7 кастрычніка, перажыць як дзень малітвы і посту у інтэнцыі міру на свеце, дадаў папа Францішак. У сувязі з вышэйузгаданым вельмі прашу вас, дарагія браты і сёстры, далучыцца да гэтай ініцыятывы наступніка святога Пятра у бліжэйшы панядзелак 7 кастрычніка праз ахвяраванне у гэты дзень асабістай малітвы і посту ў якой-небудзь форме паводле ўласных магчымасцей у інтэнцыі міру на свеце. На плённае перажыванне дня малітвы і посту згодна з прагненнем святога Айца Францішка усім вам, дарагія вернікі дыяцэзіі, ад усяго сэрца благаслаўляю. Уладзімір Гуляй, біскуп Гродзенскі. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай ружанцовая, аўторак Маці Божай добрай рады, серада Маці Божай нястомнай дапамогі, чацвер безаганнага зачацця Найсвяцейшай Марыі Панны, у пятніцу Маці Божай Фатімскай, у суботу Маці Божай міласэрнасці і ў нядзелю о 18 гадзіне благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі.
7 кастрычніка ўспамін Маці Божай Ружанцовай, 13 кастрычніка у нядзелю о 18 гадзіне заканчэнне фатімскага набажэнства. Святы ружанец з інтэнцыямі, святая імша ў гэтых інтэнцыях і працэсія з фігурай Маці Божай Фатімскай. У нашай парафіі ўжо распачынаюцца ўрокі рэлігіі. Хто яшчэ не запісаўся, калі ласка, прыйдзіце даведацца да сястры або запазнайцеся з планам катэхезы на дошцы аб'яваў і ўжо прыходзьце запісвацца непасрэдна на урок. Захвочваем да адказнасці бацькоў у гэтай справе. Таксама запрашаем моладзь на катэхезу, моладзь, якая ўжо бежмавалася, і тых, хто ходзіць на бежмаванне, ўсю моладзь нашай парафіі запрашаем па суботах на 17 гадзіну у сальку за домам парафіяльным. І таксама, хто можа хацеў бы быць міністрантам, усіх запрашаем. Трывае месяц ружанцовай малітвы ў нашай парафіяльнай святыні. Ружанцовае набажэнства адбываецца штодзённа ў буднія дні а гадзінах 8:30 і ў 18. У нядзелі о гадзіне 18:00. Для дзяцей ружанцовая малітва па суботам о гадзіне 16:00. Для моладзі у чацвер пасля святой імшы у 19:00. Захвочваем і сардэчна запрашаем да супольнай ружанцовай малітвы ў касцёле, а таксама ў сваіх сем'ях. У закрыстыі запісваем на святыя імшы выпамінковыя, на ўрачыстасць усіх святых, дзень задушных і праз усю октаву. У наступную нядзелю, 13 кастрычніка, ахвяраванні, якія будуць збірацца падчас святых імшаў, прызначаюцца на патрэбы Гродзенскай дыяцэзіі. Дзякуем сардэчна за працу ў нашай парафіі для ксяндза Юрыя Садоўскага, ксяндза вікарыя, які згодна з рашэннем ардынарыя нашай дыяцэзіі скіраваны на новае месца пастырскага служэння. Дзякуем яму за час супольнага пребывання ў нашай парафіяльнай супольнасці. Жадаем поўных Божых ласк і дароў Духа Святога на новым месцы абвяшчэння Божага Слова. Адначасова вітаем у нашай парафіі ксяндза Андрэя Скамарожка, новага вікарыя, які ад гэтай нядзелі афіцыйна распачынае душпастырскую працу у нашай супольнасці. Няхай добры Бог благаславіць, а Маці Божая Лідская выпрошвае для шаноўнага святара патрэбныя ласкі. Сардэчна вітаем і запрашаем да супольнага крочення, да збаўлення. Таксама у наступную нядзелю, 13 кастрычніка, на святой імшы ў 13:00 адбудзецца кананічнае ўстанаўленне новага пробашча нашай парафіі. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас і вашай сем'і Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. Сёння ў парафіі час развітання ксёндз Юры ад нас ад'язджае. Маем надзею мы на спатканне, помніць у малітве пра вас абяцаем. Жадаем вам шчасця, жадаем здароўя, каб добрых людзей у жыцці сустракалі, каб сэрца заўсёды палала любоўю і каб нас вы ніколі не забывалі. Няхай добры Бог апякуецца вамі, дае вам надзею, змашае веры. Марыя заўсёды плашом укрывае, ратуе ту смутку і вучы даверу. Уважаемые браты и сестры, на початку хочу подяковать біскупу Владимиру за его мудрое кіраўніцтва и падтрымку у моим служении кожному з вас за увесь час, які мы провели разом у этой парафии, за вашу падтрымку, молитвы,
Заўсёды буду памятаць ваши добрыя ўчынкі і таксама добразычлівасць, хоць і пераязджаю на другую парафію. У маім сэрцы заўсёды будзе месца для вас. Няхай Божае благаслаўленне суправаджае кожнага з вас, і няхай ваша вера будзе моцнай і непахіснай, і ваша любоў да Пана Бога. Дзякую вам за ўсё. Дякую всім вам, поважані брати і сестри, за дар супольної молитви. Віншую батьків і хресних Кирила, які принесли сьогодні своє дитя, каб похрестити. Вельми важная подія в житті вашого дитяті, в житті вашим. Сьогодні ваше дитя сталося дитям Божим. І тому старайтеся підтримувати у їм гэтую чистиню, Божие дзяцінства, каб ён ніколі не адыходзіў ад Хрыста. І вельмі важна, прыпамінаю, выхоўваць ваше дзіцё у веры. Тое, што вы давалі, гэтыя абяцанні, выхаваць у веры, калі бацькам будзе, можа, цяжкавата, каб бацькі хросныя дапамагалі. Старайцеся быць верныя гэтаму абавязку, каб ваше дзіцё ўзрастала у веры. І цяпер з верай прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. О збавча хости годна чти, Цолю до небес ведешь, брат, Сроги надгаденных ти, дай силы помощь, если нам еднему в Троице владцы всем, нех będzie chwała w każdym czas. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew
Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Witam was serdecznie, drodzy bracia i siostry, na dzisiejszej Eucharystii, na sumie. Dzisiaj najbardziej czcimy Najświętsze Serce Pana Jezusa. Dzisiaj przejdziemy z procesją, aby też podziękować Bogu za wszystkie te dary, które my otrzymujemy za ten cały miesiąc. I też prosząc dobrego Boga na następny miesiąc Jego błogosławieństwa. Dzisiaj, moi drodzy, uważnie słuchajcie Ewangelii. Dzisiaj Pan Jezus podejmuje dwa tematy: o małżeństwie i o wychowaniu dzieci. Te dwa tematy, które są bardzo niby z jednej strony tak od siebie odróżnione, ale z drugiej strony są bardzo blisko. Gdyż małżeństwo i owocem każdego małżeństwa jest owoc miłości ich dzieci. Te tematy będziemy rozważyć podczas mszy świętej. Moi drodzy, na początku mszy świętej przedstawmy dobremu Bogu nasze intencje i prośby, z którymi dziś przychodzimy do Niego. Ja sprawuję tę świętszą Eucharystię w intencji całej parafii, o zdrowie i Boże błogosławieństwo dla wszystkich żyjących, naszych parafianów, a życie wieczne dla wszystkich zmarłych. Jeżeli ktoś myśli o księdzu Stanisławie, to już była dzisiejsza intencja o 9 z rana, po prostu się pomylili w tamtym tygodniu, ale msza święta już była za naszego księdza Stanisława o godzinie 9. Pokornie prośmy Pana Boga, aby błogosławił tą wodę, której będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Pan Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Wszechmogący wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także nasze dusze zostały oczyszczone i otrzymały zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie, odnóż na źródło swojej łaski i broń wszelkiego zła, nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Amen. A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja.
zmiłuj się nad nami. Się święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Twoja hojność przewyższa zasługi i pragnienia modlącego się do Ciebie. Okaż nam swoje miłosierdzie, odpuść grzechy, które niepokoją nasze sumienia i udziel nam również tego, o co nie ośmielamy się prosić. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi Rodzaju. Pan Bóg rzekł: nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Uczynił mu zatem odpowiednią dla niego pomoc. Ulepiwszy z gleby wszelkie zwierzęta ziemne i wszelkie ptactwo powietrzne, Pan Bóg przyprowadził je do mężczyzny, aby się przekonać, jaką da im nazwę. Każde jednak zwierzę, które określił mężczyzna, otrzymało nazwę istota żywa. I tak mężczyzna dał nazwę wszelkiemu bydlu, ptakom powietrznym i wszelkiemu zwierzęciu polnemu. Ale dla człowieka nie znalazł odpowiedniej mu pomocy. Wtedy to Pan sprawił, że mężczyzna pogrążył się w głębokim śnie i gdy spał, wyjął jedno z jego żeber, a miejsce to zapełnił ciałem. Po czym Pan Bóg żebra, które wyjął z mężczyzny, zbudował niewiastę. A gdy ją przeprowadził do mężczyzny, mężczyzna powiedział: ta dopiero jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała. Ta będzie się zwała niewiastą, bo ta z mężczyzny została wzięta. Dlatego to mężczyzna opuszcza ojca swego i matkę swoją i łączy się ze swą żoną tak ściśle, że stają się jednym ciałem. Oto Słowo Boże. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Hebrajczyków. Bracia, widzimy Jezusa, który mało od aniołów był pomniejszony chwałą i czcią ukoronowanego za cierpienia śmierci, iż z łaski Bożej za wszystkich zaznał śmierci. Przestała bowiem temu, dla którego wszystko i przez którego wszystko, który wielu synów do chwały doprowadza, aby przewodnika ich zbawienia udoskonalił przez cierpienie. Tak bowiem Chrystus, który uświęca, jak ludzie,
którzy mają być uświęceni, z jednego są wszyscy. Z tej to przyczyny nie wstydzi się nazwać ich braćmi swymi. Oto Słowo Boże. Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Marka. Faryzeusze przystąpili do Jezusa i chcąc Go wystawić na próbę, pytali Go, czy wolno mężowi oddalić żonę? Odpowiadając, zapytał ich, co wam nakazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali Go o to, powiedział im, kto oddala żonę swoją, a bierze inną, popełni cudzołóstwa względem niej. I jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Przynosili mu również dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Oto Słowo Pańskie. Miłani w Chrystusie Pana, drodzy bracia i siostry, dzisiejsza Ewangelia, którą słyszeliśmy przed chwilą, składa się, jak już powiedziałem, z dwóch części. I na pierwszy rzut oka są to odrębne części. Pierwsza mówi o małżeństwie, a druga o dzieciach, które Jezus przyjmuje z otwartymi ramionami. Jednak przy bliższym przyjrzeniu się te dwa tematy są głęboko ze sobą związane, ponieważ oba dotyczą miłości i relacji zarówno między mężem i żoną, jak i między rodzicami a dziećmi. I właśnie na tej miłości chce się skupić nasz Pan Jezus Chrystus. Zacznijmy, moi drodzy, od małżeństwa. Jezus w odpowiedzi na pytania faryzeuszów przypomina, że małżeństwo nie jest ludzkim wynalazkiem, ale Bożym planem. Co więc Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. To słowa, które pokazują, jak wielką wagę przywiązuje Bóg do jedności małżeństwa. Ta jedność nie jest tylko formalnym związkiem, ale głęboko duchowym więziem opartym na miłości, wierności i wzajemnym szacunku. Małżeństwo ma być odzwierciedleniem Bożej miłości, a miłość, którą Bóg nas kocha, jest trwała, wierna i pełna poświęcenia. Moi drodzy, w naszych czasach wiele małżeństw przeżywa kryzysy, a rozwody stają się coraz bardziej powszechne. Często zapominamy, że miłość w małżeństwie to nie tylko, moi drodzy, jakieś romantyczne chwile, jakieś uczucia, bo, moi drodzy, na uczuciach małżeństwa nie zbudujemy. Ale przede wszystkim, moi drodzy, małżeństwo to jest codzienna praca, zaangażowanie i gotowość do przebaczenia. To w małżeństwie uczymy się, co znaczy kochać naprawdę. Nie tak tylko mówić słowami, ja Cię kocham, ale rzeczywiście naprawdę kocham. Nawet wtedy, kiedy pojawiają się w naszym życiu trudności. Gdy te trudności przychodzą, nie powinniśmy uciekać ani rezygnować. Zobaczcie, moi drodzy, że kłótnie, które u nas powstają w rodzinach, oni były, są i będą. Od kłótni my, moi drodzy, się nie pozbędziemy.
No tak jest, jesteśmy stworzeni. Bo każdy z was jest indywidualny, ma swój charakter, ma swoje uczucia, stopień cierpliwości i inne rzeczy. Jak mężczyzna, tak i kobieta. Moi drodzy, i w tym jest piękno, że zobaczcie, dwa różnych człowieka, które mają swój charakter, ambicje, z jednej i z drugiej strony jakoś się łączą. Coś powoduje to, że to małżeństwo powstaje. Moi drodzy, i przez te rzeczy możemy się pokłócić. Ale w czym jest problem, moi drodzy? Dlaczego dalej nasze małżeństwo może dalej się rozpadać? Bo nie rozmawiamy. Tu jest sedno problemu, moi drodzy. W każdym małżeństwie jest jeden ogromny problem. My nie rozmawiamy. Nawet kiedy się pokłócimy, nie rozmawiamy ze sobą. Dla nas najlepiej to wziąć ten problem i zamiatać go pod dywan. Da? Zamiatać pod kawior. Niby nie kłócimy się, niby jest spokój, ale problem dalej stoi. Dalej problem w naszym małżeństwie jest. On nie został rozwiązany, bo nie rozmawiamy ze sobą. Moi drodzy, jeżeli widzimy, że prowadzi to już do rozwodu, to musimy coś z tym robić. Musimy walczyć jeden o drugiego. Nie powiedzieć, że to jest po prostu straszny człowiek, ja go już więcej nienawidzę, jakiś z ciebie mężczyzna, albo jakaś z ciebie kobieta. Moi drodzy, można ubliżać jeden drugiego. A jeżeli my chcemy ratować małżeństwo, to musimy zrobić wszystko. Jeżeli widzimy, że, moi drodzy, w mojej rodzinie już dzisiaj jest kryzys, ogromny kryzys, naprawdę proponuję wam pójść do poradni rodziny. Nie do księdza, a do poradni rodziny, żeby ratować swoje małżeństwo. Tam jest psycholog, tam jest człowiek wykształcony, który was wysłucha. Posłucha jedną stronę, posłucha drugą stronę. Będzie wam pomagać. Moi drodzy, musimy walczyć. To nie tak, że jesteśmy małżeństwem i wszystko się skończyło. Tak, będziemy tak żyć teraz w kwiatach. Nie. Są problemy. Oczywiście, moi drodzy, u każdego są problemy jakieś. Ale ważne, żeby te problemy rozwiązywać razem. Bo Jezus Chrystus w sakramencie małżeństwa was zrobił jako komunia personarum. Was złączył w jedno. Jesteście jednym ciałem. Jednym małżeństwem. Nie odrębnie jesteście. Nie żyjemy jak brat, siostra. Jako małżeństwa. Razem. Tak samo w życiu seksualnym. Jesteście małżeństwem. Razem. Moi drodzy, miłość to decyzja, by być razem. Pracować nad sobą i relacje z drugim człowiekiem. Czasami trzeba się poświęcić, odłożyć na bok swoje ambicje, a nawet przebaczyć. Ale właśnie to sprawia, że miłość staje się głębsza i silniejsza. Bóg dał nam w małżeństwie wzór miłości, która trwa mimo przeszkód. To nie znaczy, że wszystko będzie łatwo. Ale właśnie wtedy, kiedy uczymy się przebaczać i iść dalej razem, wypełniamy Boży plan wobec małżeństwa. Teraz, moi drodzy, chciałbym przejść do drugiego tematu, o którym mówi dzisiaj Jezus Chrystus, właśnie o dzieciach. Zobaczcie, naprawdę to jest bardzo fajny urywek. Jezus mówi, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie zabraniajcie im. Ale czy rzeczywiście dajemy naszym dzieciom, moi drodzy, taką możliwość? Czy sami nie stajemy się czasem przeszkodą na drodze do spotkania się z Bogiem? Moi drodzy, wielu rodziców uważa, że spełniło swój obowiązek wobec Boga i Kościoła, kiedy zapisuje swoje dziecko do pierwszej komunii świętej. Ale co dzieje się później? Często widzimy, że po tym wielkim wydarzeniu dzieci przestają regularnie uczestniczyć we mszy świętej, spowiedzi i uczęszczeniu na lekcjach religii. Rodzice nie mają czasu, aby przeprowadzić dzieci do kościoła, bo jest praca, obowiązki, zajęcia dodatkowe. Nie mają czasu, aby modlić się razem z dziećmi, rozmawiać z nimi o Bogu, o wierze, a przecież to właśnie rodzice są pierwszymi nauczycielami i wychowawcami wiary chrześcijańskiej. Rodzice, nie my. Jezus dzisiaj upomina nas wszystkich. Nie zabraniajcie dzieciom przychodzić do mnie. A zabranianie, moi drodzy, to nie tylko słowo nie idziesz dzisiaj do kościoła. To także nasza obojętność, brak zaangażowania w duchowe życie naszych dzieci. Jak mogą, moi drodzy,
dzieci poznać Boga, jeżeli nie widzą, że jest On ważny w życiu ich rodziców? Jak mają zrozumieć sens modlitwy, jeśli w domu nigdy nie widzą rodziców modlących się? Drodzy rodzice, to wy macie najważniejszą rolę w duchowym wychowaniu swojego dziecka. To wy pokazujecie im, kim jest Bóg, przez to, jak żyjecie, jak kochacie i jak wierzycie. Moi drodzy, ja mogę dla waszych dzieciaków na lekcjach religii wodę wino przemieniać, nie wiem, fire show jakieś pokazywać, najlepszą wiarę im pokazywać, swój przykład dawać. Ale to i tak guzik prawda. To i tak nic nie da. Kiedy nie będzie żywego przykładu od rodziców, wy jesteście tymi, którzy dają ten impuls dla swojego dziecka. Jeżeli ja widzę, jak mój tata, moja mama idzie do spowiedzi, to ja pójdę. Jeżeli widzę, jak mama i tata przystępują do komunii świętej, to ja też pójdę. Dziecko jak gąbka, wszystko wchłania, wszystko widzi, wszystko obserwuje. Na obrazie swojego ojca chłopak buduje swoją rodzinę. Bo mój tata tak robił i ja tak robię. Moi drodzy, w mojej rodzinie, Bogu dziękować, jest bardzo wierząca. Nigdy nie było w mojej rodzinie, żeby rodzice opuścili niedzielną Eucharystię, czy nie poszli do spowiedzi. I zawsze tata brał nas zawsze ze sobą, chłopaków, bo mam tu jeszcze 2 braciszków. Zawsze nas brał razem do spowiedzi. On idzie, my. Nie mój zmiłuj się. Przykład, drodzy rodzice, przykład bardzo ważny. Pamiętam, moi drodzy, kiedy jeszcze pracowałem w szkole i my zawsze organizowaliśmy mszę świętą w pierwszy piątek miesiąca dla całej szkoły i dzieciaki po prostu wszyscy szli do mnie do spowiedzi. Po prostu sporo czasu to zajmowało, żeby wszystkich wyspowiadać. I kiedy na lekcjach religii zadałem pytanie, dlaczego tylko przychodzicie w pierwszy piątek miesiąca, a nie w jakiś inny dzień czy w niedzielę, oni powiedzieli: proszę księdza, to jest jedyna nasza szansa przyjść do kościoła. Jedyna szansa. Bo w domu nikt nie chodzi do kościoła. Nikt. Dlatego, moi drodzy bracia i siostry, dzisiejsza Ewangelia to wezwanie do refleksji nad naszymi relacjami w małżeństwie i w rodzinie. Jezus zaprasza nas do budowania miłości opartej na wierności i poświęceniu, zarówno w małżeństwie, jak i w wychowaniu dzieci. Dajmy naszym dzieciom przykład wiary, nauczmy się kochać Boga i innych ludzi. Tylko wtedy będziemy mogli powiedzieć, że realizujemy Boży plan miłości w naszym życiu. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga. Jezusa Chrystusa, narodzonego, który z Ojcem jest przez wszystkich wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, rodzony, a nie stworzony, unikony Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został męczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Życiela, którego Ojciec i Syna powodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera wywienie i chwałę, który mówi przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Wyznaję grzech na odpuszczenie grzechów i oczekuję życia umarłych i wiecznego w przyszłym świecie. Przez Chrystusa, naszego brata i Zbawiciela, który
za cierpienia śmierci został ukrzyżowany chwałą i czcią i jest źródłem święcenia ludzi oraz ich orędownikiem, przed Ojcem zanieśmy do Boga wspólne błaganie. Módlmy się za papieża Franciszka, naszego biskupa Włodzimierza i wszystkich pasterzy Kościoła. Niech ich życie będzie dla wszystkich wzorem pokornego i pełnego ufności przyjmowania Królestwa Bożego. Ciebie prosimy. Módlmy się za instytucje charytatywne Kościoła, aby wspierane łaską z nieba i otoczone współpracą wiernych dobrze wypełniały swoją misję. Ciebie prosimy. Módlmy się za młodzież akademicką, o pomyślność w nauce, dobre warunki życia i radość w sercach. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji mszy świętej, w intencji całej naszej parafii, o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opieki Matki Bożej, dar Ducha Świętego dla każdego członka żywego z naszej parafii, a dla wszystkich zmarłych życie wieczne w niebie. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas, sprawujących sakrament Nowego Przymierza, abyśmy przez czyste rozważanie tajemnic różańca umieli, jak Maria, rozpoznać wolę Bożą i według niej kierować swoim życiem. Ciebie prosimy. Panie, bądź uwielbiony za Twojego Syna zmartwychwstałego, przez którego objawiłeś swoją miłość i zawarłeś z nami przymierze. Ty uzdalniasz ludzi do wiernej miłości i wzajemnej troski. Pobłogosław więc życie wszystkich, za których się modlimy, abyśmy potrafili wytrwać w dobrym przez Chrystusa, Pana naszego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Twoich, cześć i chwała swojego imienia, na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, przyjmij ofiarę przez Ciebie ustanowioną i przez święte obrzędy, które odprawiamy jako Twoi słudzy. Dopełni nas dzieła odkupienia i uświęcenia przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem lituje się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy, przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a zmartwychwstając dał na wieku iste życie. Dlatego z aniołami, archaniołami i wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan zastępów, błogosławieni ostatni święta głowy, Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, które za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przemyjących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem i Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości, prosimy Cię. Zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, a świętym Józefem, jej oblubieńcem, a świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego Słowo, ośmielamy się mówić: Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, aby przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.